Добрый дзень, паважанае спадарства. Пагаворым пра асноўныя прынцыпы беларускага вымаўлення і асноўныя правілы беларускай фанетыкі. Пачнём з такога асноўнага прынцыпу. Беларуская мова – гэта мова вельмі лянівая. Беларускае маўленне вельмі расслабленае. У беларускай мове нельга старацца, каб вымавіць нейкія асобныя гукі. Мы лішні раз не напружваем свой маўленчы апарат. Пачнём, пэўна, з самага праблемнага. Пачнём з асімілятыўнай мяккасці. Калі па-беларуску побач стаяць два зычныя, адзін з якіх мяккі, а другі цвёрды, то вымавіць побач мяккі і цвёрды насамрэч досыць складана. Для гэтага трэба пастарацца, а мы гэтага не мусім рабіць. Таму другі зычны заўсёды ўплывае на першы, і першы таксама робіцца мяккім. Напрыклад, слова «снег». Маем тут мяккі «не», і «сі» таксама робіцца мяккім. Альбо слова «мяккасць». Маем тут мяккі «ці», і «сі» таксама робіцца мяккім. Альбо, напрыклад, слова «лазня». Маем тут мяккі «не», і «зі» адпаведна таксама робіцца мяккім. Да 1933 года асімілятыўная мяккасць адлюстроўвалася на пісьме. Цытата з прадмовы да 5-га выдання граматыкі Браніслава Тарашкевіча, 1929 год. Практыка жыцця і прысвечаная крытыка гадоў прызналі, што ўсё найважнейшае зроблена добра. Звярніце, калі ласка, увагу. Слова «жыцця» пішацца з мяккім знакам пасля «ці», а слова «прысвечанае» пішацца з мяккім знакам пасля «сі», таму што «ве» мяккі. Пасля 1933 года асімілятыўная мяккасць перастала заўсёды перадавацца на пісьме, але ў вымаўленні яна нікуды не знікла. Таму правільна казаць «шчаслівы» – «се» мяккая, «радасць» – «сці» мяккая і «сі» таксама мяккая, «смех» – «се» абавязкова мяккая. Але хіба няма правілаў без выключэнняў. Гэтага ўсяго не адбываецца перад так званымі заднеязычнымі, перад «гі», «кі» і «хе». Справа ў тым, што ў нашым маўленчым апараце яны ўтвараюцца досыць далёка ад усіх астатніх зычных, яны ўтвараюцца ў нас амаль у горле. Таму перад мяккімі «гі», «кі», «хі» асіміляцыі не адбываецца. Схема вымаўляем «с» цвёрда. Згінуць вымаўляем «з» цвёрда. Скеміць вымаўляем «с» цвёрда. У беларускай мове ёсць гукі, якія называюцца шыпячыя, таму што яны як бы шыпяць на нас. Гэта гукі «ш», «ж», «дж» і «ч». Таксама ёсць гукі, якія называюцца свісцячыя, яны адпаведна свісцяць. Гэта гукі «с» і «се», «з» і «зе», «дз» і «дзе», «ц» і «це». Таму, калі побач стаяць два гукі, адзін з якіх з'яўляецца свісцячым, а другі з якіх з'яўляецца шыпячым, то той гук, які стаіць першым, робіцца максімальна падобным да гука, які стаіць другім. Ён як бы прыпадабняецца да яго. Гэта называецца рэгрэсіўная асіміляцыя. Напрыклад, слова «шытак». Маем свісцячы «с», маем шыпячы «ш». Свісцячы «с» стаіць першым, і ён стараецца быць максімальна падобным да шыпячага і сам ператвараецца ў «ш». Вымаўляем «шытак». Альбо слова «жаць». Свісцячы «з», шыпячы «ж», свісцячы «з» ператвараецца ў шыпячы. Вымаўляем падоўжаны «ж». «Жаць». Альбо, напрыклад, слова «усміхаешся». Шыпячы «ш» стаіць перад свісцячым «се». Адпаведна, сам імкнецца быць як мага больш падобным да свісцячага і сам ператвараецца ў «се». Правільна вымаўляць «усміхаешся». Таксама нешта падобнае адбываецца ў наступных выразах. Напрыклад, слова «печка» ляжаць на печцы. Шыпячы «ч» прыпадабняецца да свісцячага «ц». Слова «дарожка» ісці па дарожцы. Шыпячы «ж» прыпадабняецца да свісцячага «ц» і ператвараецца ў «с» па дарожцы.
Падобны працэс адбываецца таксама са спалучэннямі гукаў дц, тц, дч і тч. Я ўжо стамілася, пакуль іх вымаўляла. Дц вымаўляецца як падоўжаны ц. Лодачка на лодачцы. Вопратка на вопратцы. Дч і тч вымаўляецца як падоўжаны ч. Перакладчык. Лётчык. Мой милый товарищ, мой лётчик, возьми ты з сабою мяне. Пагаворым пра гук г, г-фрыкатыўны. Гэта спецыфічны гук беларускай мовы, яго няма ў мовах нашых суседзяў славян, але, напрыклад, ён сустракаецца ў літоўскай мове. Каб вымавіць гук г-фрыкатыўны, трэба сказаць х і як бы азванчыць гэтае х. Ганна, гульня, грай. У старабеларускай мове таксама існаваў гук г бухны, такі, які зараз з'яўляецца асноўным у польскай альбо ў рускай мовах. Па сутнасці сваёй гэта звонкі гук к. Ён захаваўся ў некаторых словах і ў сучаснай беларускай мове. Гэта словы ганак, гузік, гвалт, гзымс, агрэст, гергетаць, цуглі, і некаторыя іншыя. Таксама выбухны г будзе сустракацца ў некаторых спалучэннях. Напрыклад, у спалучэнні з г і ў спалучэнні г з. Мазгі, розгі, абрызглы, плявузгаць, экзамен. Пагаворым яшчэ пра адзін асаблівы гук беларускай мовы, пагаворым пра наша любімае унескладовае. Мы вымаўляем яго пасля галоснага, гэта зычны гук. Ён кароткі. Воўк, лоўка, хадзіў, спаў. І калі ў нас ёсць два словы, першае слова скончваецца на галосны, а другое пачынаецца з у, і гэтае у не пад націскам і не вялікая літара, то тады гэта унескладовае. Яна ўвайшла. Увага! Не вымаўляем тут у доўгае, у галоснае. Не стараемся. Няправільна казаць «яна увайшла». Нічога не цягнем, бо для гэта трэба напружвацца, а беларуская мова гэта не любіць. Вымаўляем коратка, вымаўляем у зычны, так як нам зручней. Яна ўвайшла. Бандароўна ўцякла. Святло ўключылася. Цяпер пагаворым пра, напэўна, самы шкадлівы гук беларускай мовы, пра гук і. У беларускай мове, калі ён націскны, і гэта абавязковая умова, і стаіць альбо ў пачатку слова, альбо пасля галоснай, альбо пасля унескладовага ці апострафа, то ён як бы утварае два гукі. Гук «й», «йод» і гук «і». Напрыклад, «стаіць». Вымаўляем тут адразу два гукі. «Салаўгі», «вераб'іны». Асобная гаворка пра «і», калі ён з'яўляецца злучнікам. Калі «і» – гэта злучнік, і папярэдняе слова скончваецца на галосны, то тады вымаўляем «і» як «е». Яна і ён, сястра і брат, Надзея і Раман. Калі «і» – гэта злучнік, і папярэдняе слова скончваецца на зычны, то тады вымаўляем яго як «ы». Ён і яна. Вымаўляем тут «ы». Брат і сястра. Вымаўляем тут «ы». Раман і Надзея. Таксама «ы». Гэта ўсё не працуе, калі першае слова скончваецца на ўжо знаёмае нам «г», «к», «х». Тады мы вымаўляем проста звычайны гук «і». Смех і грэх. Глох і шыпшына. Сок і шакалад. Думаю, вы добра ведаеце яшчэ са школьных часоў важны прынцып беларускай мовы. Ё, е у першым складзе перад націскам ператвараецца ў я. Гэта насамрэч адбываецца не толькі ўнутры слова, але і з прыназоўнікамі без і не. Калі націск падае на першы склад слова, а перад гэтым словам стаяць без ці не, яны ператвараюцца ў бяз і ня. Без следу. Следу націск падае на першы склад, без вымаўляем як бяз. Не блізкі. Блізкі падае на першы склад, не вымаўляем як ня. Не трэба. Націск падае на першы склад у слове трэба, таму вымаўляем ня.
Такім чынам, давайте размаўляць па-беларуску расслаблена, не напружваючыся, не змушана і давайте рабіць гэта як мага часцей.